Прывітанне, паважаныя слухачы! Вы слухаеце выпуск інтэрнэтнай біблійнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтым выпуску мы зноў вернемся да пытання, што такое пабожнасць. Калі чытаеш Біблію, то бачыш, што Бог заклікае людзей да сябе, каб зрабіць іх навейшымі і лепшымі людзьмі з Духам Святым у іхніх сэрцах і падахвочваць іх жыць паводле гасподніх запаведзяў і пастановаў. З чаго складваецца пабожнасць? З розных характарыстык, зразумела, але адна з іх – лагоднасць або ласкавасць, або мяккасць у размове. У пасланні да Каласянаў мы знаходзім такія словы апостола Паўла. «Слова вашае няхай будзе заўсёды з ласкай Божай, прыпраўленая солью, каб вы ведалі, як кожнаму адказаць». Што гэта значыць на самой практыцы? Пастараюся даць ясны адказ на гэтае пытанне. Заставайцеся з намі на працягу наступнай паўгадзіны. Каля мікрафона Юрый Рапецкі. Хто знищив тіні і греху ладу, чия любов нам дає отвагу, єднаться слави, і Он цар усіх царов. Хто над цим світом руку тримає, святим тремтінням, хто нас гранає, это цар славы, и Он цар усіх царов. Судовную любовь мне подарил Христос, забрал мои грехи и сам Он крыж понес, свое життя отдал, как вызволить меня. Вот святая душа Твоя, расправим все Твое. Кто послал нам благословение, кто нам сиротам усыновление, это царь славы, и Он царь усіх царов. Кто тот, кто правду несе народам, кто все беззлатное заменит злодой, это царь славы, и Он царь усіх царов. Судовную любовь мне подарил Христос, забрал мои грехи и сам мой крыж понес, свое життя отдал, дабы вызволить меня. Расправлю все Твои. Достойный Он святое ягня, достойный той хвалы, кто от верою стал. Достойный Он святое ягня, достойный той хвалы, кто от верою стал. Достойный Он святое ягня, достойный той хвалы, кто от верою стал. Достойный Он святое ягня, достойный Он хвалы, судовную любовь мне подарил Христос, забрал мои грехи
самой крышпанём, свое життя отдам, как вызволить меня. Теперь душа греет по справам всех твоей. Многое, што адбываецца ў нашым жыцці, выклікае ў нас нейкую рэакцыю, станоўчую або адмоўную, што становіцца бачнай тым, хто акружае і чуе нас. Зразумела, это даволі ясна, вы скажаце, і ўсім вядома. Што ты, браце Юрасю, хочаш сказаць, выказаўшы такую ясную ўсім думку? Ось што хачу сказаць. Будучы веруючым паслядоўнікам Ісуса Хрыста, я раз по раз ставлю сабе пытанне аб выказанай мною рэакцыі суразмоўніку або суразмоўніцы, калі я не згодны з іхнім поглядам або адказам ім. Сустрэўшы і паразмаўляўшы з кімсьці, я часамі пытаюся ў сябе, а ці адчувалася ў мною выказаных словах і выразах лагоднасць або мяккасць, калі я выказваў сваё меркаванне на ўзнятае пытанне. Для мяне танальнасць свайго адказу іншаму асабліва важна з тае прычыны, што ў розных месцах Бібліі ясна сказана, што ў размовах з іншымі людзьмі мы, вернікі, павінны праяўляць Божую любоў і ласку. Таму час ад часу, пасля сустрэчы з знаёмым чалавекам, ставлю сабе пытанне: ці выказаўся суразмоўцу з тою ласкаю і лагоднасцю, да якіх кліча мяне Господ Бог? Выдзяляю пару такіх біблійных месцаў, якія падахвочваюць адпаведным спосабам звяртацца да іншых. У пасланні да Каласянаў, напрыклад, у 4 раздзеле 6 верш гучыць гэтак: «Слова вашае хай будзе заўсёды з ласкаю, прыпраўленае солью, каб вы ведалі, як кожнаму адказаць». У пасланні апостола Паўла да Эфесянаў, у 4 раздзеле, у вершы 29 мы чытаем падобныя словы парады: «А ніякае благое або брыдкае слова няхай не выходзіць з вусна вашых, а толькі добрае дзеля збудавання ў веры, каб ласку давала тым, хто слухаюць». Што это значыць выказваць сваё меркаванне і перадаваць сваю ацэнку аб дадзенай справе з ласкаю? Перш за ўсё, у слоўніку мы знаходзім такія тлумачэнні тэрміна «ласка». Выражэнне любві або пяшчоты, спачувальныя або прыхільныя адносіны з іншымі, прыветлівае абыходжанне з людзьмі, міласць, паблажка або спагада, накіраваная іншым. Шмат сказана ў такіх сінонімах, што ўказвае на сур'ёзнасць ласкавых адказаў іншым людзям, з якімі бываем у кантакце і сустракаемся. Калі назіраем тое, што адбываецца паміж людзьмі, асабліва пры часах нязгоды, то прыходзім да высновы, што, відаць, мала хто звяртае сур'ёзную ўвагу на словы, якія я толькі што вычытаў з Бібліі. Мы так часта адказваем іншым, з якімі не згодныя непрыгожымі словамі. Можа, і нядаўна хтосьці з слухачоў звярнуўся да іншага з даволі суровымі словамі, а пазней шкадаваў, што так зрабіў. Праўда, многія людзі пра гэта мала або зусім не думаюць, асабліва тыя, хто да Бога не звяртаюцца, пра яго не думаюць увогуле і Бібліяй не цікавіцца. Некаторыя з такіх жывуць для сваіх інтарэсаў, і калі хто іх пакрыўдзіць або пакрытыкуе за нешта ім выказанае або зробленае, яны адказваюць самымі бруднымі словамі і лічаць это окей і цалкам нарматыўным. Але Слова Божие перасцерагае нас не звяртацца да іншых хуткай, непрадуманай рэакцыяй словамі. Апостол Павел так напісаў эфескім вернікам: «Нехай і не называецца ў вас, як і належаць святым, ані агідныя
і пустыя словы або жарты непрыстойныя, але лепш падзяка, бо ведаеце, што ніякі распушнік, або нячысты, або хцівец, які з'яўляецца ідалапаклоннікам, не мае спадчыны ў царстве Хрыста і Бога. Вымаўляць, не думаючы агідныя словы, і выказваць непрыстойныя жарты, вось это нам часамі так даволі лёгка прыходзіцца. А часта пазней мы шкадуем, што не так выказаліся, як трэба. Слухачы, чаму я падымаю гэтае пытанне? Таму, што мы стараемся даведацца, што такое пабожнасць. І вось як мы рэагуем на словы і паводзіны іншых, гэта ж паказвае, як глыбока або не глыбока мы развіваемся ў гэтай якасці. Многім здаецца, што ніхто не слухае і не заўважае, як яны адносяцца да іншых, і разам з тым, якія словы ўжываюць, калі выказваюцца супроць тых, хто іх пакрыўдзіў або пакрытыкаваў за адну ці другую рэч. Але ж Слово Божае прыгадвае, што Бог усё бачыць, і Ён усё чуе. Ён заўважае і адзначае, як мы адносімся да іншых, якімі словамі карыстаемся. Аўтар паслання да габрэяў піша: «Нема стварэння, і тут жа маецца на ўвазе ўсе людзі, што былі, цяпер існуюць і будуць існаваць у будучым. Нема стварэння, схаванага перад ім, але ўсё аголена і адкрыта перад вачыма таго, пра якога нашае слова – Бог». Таксама у першым пасланні да карынфянаў знаходзім цікавыя словы апостола Паўла, якімі ён растлумачвае, што ён рупліва працаваў сярод іх і заўсёды выдзяляў цэнтральную ролю Ісуса Хрыста ў іхніх жыццях. Ён піша: «Я паводле дадзенай мне ласкі Божай, як мудры будаўнічы, заклаў падмурак, а другі будуе на ім. Кожны няхай глядзіць, як будуе, бо ніхто не можа закласці іншага падмурку, апрача пастаўленага, які ёсць Ісус Христос. Калі хто будуе на гэтым падмурку золата, срэбра, з каштоўных камянёў, з дрэва, сена, саломы, праца кожнага выявіцца, бо дзень пакажа, таму што ў агні адкрываецца, і агонь выпрабуе работу кожнага, якая ёсць яна. Калі чыя работа, якую ён будаваў, застанецца, той атрымае ўзнагароду. Калі чыя работа згарыць, то згубіць яе, сам жа будзе збаўлены, але так, як праз агонь. З гэтага мы заключаем, што Бог перш за ўсё заўважае ўсё, што мы робім і кажам. Ён быццам бы запісвае ў сваю памяць усе нашыя дзеі. Калі гэта так, то ці ж не павінна гэтая адна рэч ускласці ў нашу душу агульны страх па Богу? Значыцца, жыццё кожнага з нас пройдзе асноўную праверку Богам, як вучыць Біблія. А ці мы думаем пра гэта цяперака? Не без прычыны цар Саломон у старым запавеце прыгадвае, што мы набываем мудрасць, калі перш за ўсё Бога баімся ў тым станоўчым, паважным сэнсе. Шукаць мудрасць у Бога, вось гэта спрыяе нашаму далейшаму жыццю паводле Божых запаведзяў і падахвочвае нас старацца ва ўсім Богу дагаджаць, шукаць і выконваць ягоную волю. Справа ў тым, што мы ўсе калісьці ў сваім жыцці зграшылі. Не сакрэт, зразумела, нарадзіліся з нявіннай прыродай, але з цягам часу мы пачалі выбіраць свой уласны шлях замест Божага і сталіся перад Богам грэшнікамі, якія маюць патрэбу ў дараванні граху. Дзякаваць Богу, все гэта было вядома Богу нават перад тым, як чалавецтва з'явілася на зямлі. Господ ужо меў на ўвазе цэлы план збаўлення людзям праз смерць Ісуса Хрыста на крыжы. У выніку таго, Христос стаўся тою ахвярою за нашы грахі, што адкрыў для кожнага з нас магчымасць уратавацца цераз веру у Яго як збаўцу. Слово Божие заяўляе, што кожны чалавек мае патрэбу ў збаўленні,
і його ми атрымліваем вераваннем і прыняццем Ісуса Христа за свайго асабістага збаўцу і Господа ўладара. Кожны мусіць навярнуцца да Христа, прызнацца ў сваіх грэхах і папрасіць даравання. Калі хто так звяртаецца да Христа, ён перажывае тое, што Христос назваў другім нараджэннем, гэта значыць духоўным атраджэннем з гары ад Духа Святога. У выніку того, Дух Божы дае веруючым новую натуру, якая падахвочвае яго пераменьвацца ў характары і паводзіна так, каб яны ўсё больш і больш стасаваліся з Божымі запаведзямі. Інакш кажучы, Дух Святы пачынае працаваць у душы нованаверненага і робіць яго больш падобным у характары і паводзінах да самога Христа. Апостол Павел адзначае змену ў нованаверненнем словамі. Так што хто ў Христе, той новае стварэнне, старое мінула, вось сталася ўсё новае. Той, хто перажыў духоўнае атраджэнне Духа Святога, пачынае жыць усё больш і больш па-божаму і з надзеяй на Господа мала-памалу вызваляецца з старых грэшных звычаяў. Канешне, працэс перамены толькі пачынаецца з моманту навернення да Христа. Далейшае развіццё ў хрысціянскай духоўнай сталасці працягваецца на ўсё жыццё і канчаецца толькі тады, калі вернік пакідае зямное жыццё і пераходзіць у Божае небеснае царства. Бог праз Духа Святога ў верніку і з дапамогай Слова Божае працуе з намі вернікамі, каб рабіць нас больш падобнымі да Христа. Правда? Так яно павінна быць, але не забудземася, наш духоўны рост залежыць ад нашай гатоўнасці заставацца паслухмянымі Господу. Мы ўсе ведаем, што многія з тых, з кім мы бываем у кантакце, час ад часу карыстаюцца лаянкай. Бог ведае, што так і бывае, ён заўважае тых, хто ўжываюць брудныя словы. Мы, вернікі Гасподнія, далучацца да іх і карыстацца тымі самымі словамі і выразамі не можам. Апостол Пётр прыгадаў сваім чытачам, што далучацца да такіх і карыстацца іхнімі словамі ні ў якім выпадку недапушчальна. Ён напісаў: «Даволі, што вы ў мінулы час выконвалі волю паганаў, калі хадзілі ў распусце, пажадлівасцях, выпіўках, гулянках, п'янстве, у агідным ідаласлужэнні. Таму яны і здзіўляюцца, што вы не бежыце разам з імі на той жа разліў распусты і ліхасловяць вас. Яны дадуць адказ таму, хто гатовы судзіць жывых і мёртвых». І зноў мы бачым са сказанага апостолам Пётрам, што прыйдзе той дзень, калі кожны з нас з'явіцца перад Богам, і нам трэба будзе адказаць за свае зямныя паводзіны і словы. Што ж скажам мы, калі з'явімся перад Господам Богам? Дык вось, усё гэта падахвочвае нас ставіць такое пытанне. Чаго Господ Бог патрабуе ад нас, вернікаў, у нашых паводзінах і стасунках з іншымі людзьмі, і з ім таксама? У пачатку я прачытаў словы апостола Паўла, які сказаў, што нашыя словы і меркаванні павінны праяўляць ласку і лагоднасць. Ён дадае, што нашыя словы павінны быць прыправлены солью. Гэта указвае на неабходнасць нам звяртацца да іншых з ласкай, лагоднасцю. Давайце перагледзім некалькі месцаў у Святым Пісанні, якія растлумачваюць, што гэта значыць на самой жа практыцы. Напрыклад, у пасланні да Каласянаў мы чытаем: «Дык мярцвіце члены вашыя, што на зямлі, распусту, нячыстасць, жарсць, благое пажаданне і хцівасць, якое ёсць ідаласпаклонства. Цяпер адкіньце ўсё: гнеў, ярасць, льготу, блюзнерства, брыдкаслоўе з вусна вашых, не клужыце адно аднаму, распрануўшыся са старога чалавека з учынкамі ягонымі і апрануўшыся ў новага, які абнаўляецца ў пазнанні па вобразу таго, хто яго стварыў.
менавіта Бог. І далей мы чытаем: усякі чалавек, і тут маюцца на ўвазе вернікі гасподнія, няхай будзе хуткі, каб слухаць, павольны, каб гаварыць, павольны да гневу, бо гнеў чалавечы не чыніць праведнасці. Яшчэ адно месца ў пасланні апостола Паўла да рымлянаў: дабраслаўляйце тых, хто вас пераследуюць, дабраслаўляйце і не кляніце. Слухачы, у гэтай гутарцы мы закранулі пытанне нашых адносін з іншымі людзьмі і з Богам, падкрэсліваючы выбар нашых словаў і выразаў, калі размаўляем з іншымі. Бог заклікае вернікаў да пабожнасці, а часткай пабожнасці аказваецца нашая мова. Это значыць наш уласны выбар адпаведных словаў і выразаў. Таксама танальнасць у нашым адказе іншым. Ці ж выбіраем чыстыя, прыстойныя словы? Ці ж адчуваецца любоў, ласка, лагоднасць у нашых каментарах з людзьмі? Вось да гэтага нас заклікае Господ Бог. Падумайма над гэтым пытаннем у дачыненні да саміх сябе і папросім Гасподняй дапамогі ў асцярожным выбары адпаведных словаў і выразаў пры сустрэчах з іншымі. Дапамажы нам у гэтым жа, Господи Божа. Амен. Jeszcze один цудовный день, Твое ласковое дыхание глубей кранается мне. Сумую по Тебе, о Пане. Jeszcze один цудовный день, Ty дариш мне узнак кохання, а я сумую по Тебе. Чекаю момент на споткання. Сумує небо без Тебе, як і я, тихо сумує. Вось тільки небо не крижує Тебе, а я кожен момент крижую, гляджу на руки, що скрижать мене. Jeszcze mocniej przytulaють, шукаю, Боже, Тебе. Шукаю. Jeszcze один цудовный день, Ty дариш мне узнак кохання, глибей кранается мне. Твое ласковое дыхание, шукаю сенс життя повсюдь, зі серця б'ється неугомонно. Счастливым быть тут без Тебя. Я не могу, я не жадаю. Сумує небо без Тебе, як і я, тихо сумує.
Слухачі, щиро дякую за увагу. Спадзяюся, што сённяшняя гутарка вам спадабалася і падахвоціла вас развівацца ў Божай праведнасці і лагоднасці. Біблія адкрывае нам шлях да Бога і Хрыста, але таксама кліча нас жыць тым новым хрысціянскім жыццём паводле Гасподняй міласці. Жыць прыкладным хрысціянскім жыццём не заўсёды лёгкая і натуральная справа. Трэба пастаянна спадзявацца на Духа Святога, які жыве ў сарцах Божых дзяцей. Мы, вернікі, не можам жыць праведна і па-божаму без прысутнасці ў нас Духа Святога, таму і пастаянна просім у Яго ўдзелу у нашых штодзённых жыццях. Давайте попросім у Яго той дапамогі цяпер. Літашцівы Божа, мы прыходзім да Цябе з удзячнасцю за ўсё, што Ты дасюль учыніў у нашым жыцці. Ты ведаеш намеры кожнага з нас, якія слухаюць гэтую перадачу. Господи, мы прызнаём сваю патрэбу ў Табе і просім Твайго ўдзелу ў нашым жыцці сёння і ў будучым. Многія з нас жадаюць жыць паводле Тваіх пастановаў, быць паслухмянымі Табе. Ты бачыш і разумееш сітуацыю кожнага з нас і ведаеш, як найлепш дапамагчы нам, каб мы сталі праяўляць Твае рысы характару і звярталіся да іншых людзей з лагоднасцю і з Тваёю ласкаю. Таму просім Тваёй дапамогі, мудрасці, здольнасці пры тых сітуацыях, у якіх знаходзімся цяпер. Наша надзея толькі на Цябе. Дапамажы той душы, якая пераносіць асабліва цяжкія моманты ў сваім жыцці. Не напоўні яе Тваёй моцай, каб вытрываць у той нерадаснай справе, у якой знаходзіцца той брат або тая ж сестра ў Господе. Уся слава і падзяка належыць Табе, міласцівы Божа. За Тваю дапамогу мы загадзя выказваем падзяку і просім Твайго далейшага кіравання ў нашых жыццях. Усё гэта просім з вялікай удзячнасцю ў імя Бога Айца, Сына і Духа Святога. Амен. Слухачы, шчыра дзякую за ўвагу. Жадаю вам і вашым гасподніх найбагацейшых дабраславенняў. Запрашаю праслухаць іншыя перадачы у канале інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Дык вось, слухачы, да новай сустрэчы.